Адной з ключавых кропак прыцягнення стане стратэгічная сесія навука і тэхналогіі. Абмяркоўваць новыя распрацоўкі навукоўцаў рэгіёна будуць 21 мая на базе тэхнапарка «Карал». Тут разгорнецца адкрыты дыялог аб будучыні беларускай навукі і яе інтэграцыі ў рэальны сектар эканомікі. Аб найбольш перспектыўных навацыях раскажуць прадстаўнікі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Важна, што многія з гэтых праектаў не проста тэорыя, асобныя распрацоўкі паспяхова укаранёны ў прамысловы сектор краіны и приносят реальный экономичный эффект. У нас будет представитель Государственного комитета по науке и технологиям, который как раз-таки расскажет, каким образом можно профинансировать внедрение этих разработок в реальную жизнь. Понятно, что без финансирования разработка это останется так на бумаге. Дальше уже на примере наших предприятий, наших организаций, наш университет имени Павла Осиповича Сухого проректор расскажет о научно-техническом деятельности в Гомельской области. Свае дасягненні на полях форуму прэзентуюць і зусім юныя даследчыкі, за якімі будучыня інавацый. Акрамя таго, сесія шырока раскрые і ўвесь спектр магчымасцей гомельскага тэхнапарка.